Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Зробила аплікацію, але покуль не вирішила, чи свій покойчик упригожить, чи подарить сябровці. Добрий вечір, Яна. Як тобі моє мистецтво? Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А с тобой, Рыся, я вітаться не жадаю. Ось гэта новина. Так я и думала. Янка, да что с тобой? Якраз и ножницы тут. Ножницы на столе, тому что я аплікацію робила, а ты нават не зернула на яе. Зато я убачила их. Отказывай, худенько, ты навошта мои сукенки сапсовала? Что? Не роби выгляд, что ничего не ведаешь. Янка, что ты такое говоришь? Навошта мне твои сукенки? И при чем тут ножницы? А хто мои сукенки подкоротил? Як? Да вельми просто. Я почала примерять свои сукенки, что носила летось, а яны мне усе стали короткие. Воздик справи, Сумные справы. Значит, хтось узял ножницы и подкоротил мои сукенки. Ой. Тут не ой, а сапраўдныя аёечки. Ножницы перед тобой. Значит, той, хто сапсаваў мне адзенне, знойдзены. Адказвай, навошта ты гэта зрабіла? По-першае, я до твоих сукенок нават не наближалася. По-другое, ножницами я выразала аплікацію. А по-трэцяе, пошукай іншага шкодніка. А можа, гэта на самой справе не Рыся? А хто тады? О, ведаю! Гэта Топа! Правильно! Топа вялікі шкоднік. Дня не пройдзе, каб ён свавольствам не нарабіў. Ну, я ему покажу. Гэта ж трэба любимые сукенки мне сапсаваць. Лепш бы Топа са мной фізкультурай займаўся, ці аплікацыі рабіў. Зараз пайду да яго. Няхай адкажа, навошта гэта зрабіў. Вось і правільна, сяброўка. І скажу дарослым, каб яны з Топом сур'ёзна пагаварылі. За такое можна забараніць мультики і камп'ютарныя гульні на цэлы месяц. А то і на 2. Ну, Топа! А, Б, чакалі мяне? Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, Рыся і Яна. Прывітанне, Коска. Салют, Коска. Ты нашага Топу не сустракала? Не, сёння не бачыла. Я была ў цікавым падарожжы па кніжцы пра пунцовую кветачку. І мне так захацелася ў ёй затрымацца. Я таксама люблю гэтую казку. А потым у казцы я пачула, што мае сяброўкі Рыся і Яна вельмі гучна размаўляюць і адчула, што трэба сюды ляцець хутчэй. Усё правильно, ты адчула, сяброўка. І цудоўна, што з'явілася. Трэба сур'ёзна пагаварыць з Топам. А пра што пагаварыць? Яго трэба пакараць. Дзяўчынкі, вы што такое прыдумалі? А мы табе зараз раскажам, што нарабіў наш Топачка. Расказвайце хутчэй, бо мне ўжо страшна становіцца. Страшна тое, што нарабіў наш мядзведзік. Дзяўчынкі, я уважліва слухаю, расказвайце. Яна пачала прымяраць сукенкі, што насіла мінулым летам. О, і што было далей? Выявілася, што усе мае сукенкі аказаліся кароткімі. Усе? Ну так, раней былі да каленак, а цяпер усе спадніцы сталі значна вышэй. Яна думала, іх адрэзала я. Так наляцела на мяне. А на самой справе гэта зрабіў Топа. А чаму вы так вырашылі? Ён! Больш няма каму. Топа у нас шкоднік. Яму не цяжка ўзяць ножніцы ды чыкнуць сукенкі. Так што я зараз іду да яго і буду гаварыць вельмі сур'ёзна. За такія справы ён павінен адказаць. Ух, усё сапраўды сур'ёзна. Але перш чым кагосьці абвінаваціць, трэба ва ўсім разабрацца. Я гатовая разбірацца. Яначка, вось гэтыя сукенкі сапсаваныя. Яны самыя. Выглядаюць ідэальна. Дзяўчынкі, падолы сукенак акуратныя, іх ніхто не адразаў. Як? Дзяўчынкі, паглядзіце уважліва. Ніхто з нажніцамі да іх нават не набліжаўся. А чаму тады яны сталі карацейшымі? Ёсць у мяне адна здагадка. Яначка, стань роўненька. Так,
Коска, ти визначаєш мой рост? Менавіта так. Паглядзі, Яночка, год таму твой рост быў вось такі, а зараз больше на некалькі сантыметраў. Гэта не вельмі заўважна. Дзеткі растуць паступова, і калі мы бачымся кожны дзень, не заўважаем, што хтосьці падрос. А наша адзенне не расце разам з намі. Усё так. Яночка, твои ножки стали даўжэйшымі, таму і спаднічкі здаюцца карацейшымі. Цяпер усё зразумела. Дзякую, Коска, што супакоіла і растлумачыла. А то і яна і мяне абвінаваціла, і топу. Прашу прабачэння. У наступны раз буду спачатку разбірацца, у чым справа, а потым ужо вінаваціць. Усё правильно. А цябе, Яночка, я віншую. Ты просто подросла. А тым, хто падрос, мульцікі можна глядзець? Мультики можно глядеть нават дарослым, так что запрашайце ўсіх да экранаў. Мультик пачынаецца. Коска, апплікацыю я хочу подарыць табе. Дзякуй, Рысечка. Я люблю ўсё прыгожае. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чистим зубки, мыем тварыкі. І адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Цікавых сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны